Густаў Клімт яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя скарыў свет жаночымі вобразамі, велічнымі, эратычнымі ды пяшчотнымі. Сёння творы культавага мастака шматкроць паўтараюцца. У інтэр'ерах, на вопратцы ды сувенірах. Адчуць магію пацалунка або залатой Адэлі могуць і менчукі на выставе поўнафарматных копіяў аўстрыйскага генія, што адкрылася на 6-м паверсе новага гандлёвага цэнтру «Галерия Минск». У нас здесь сделана выставка наподобие даже не галереи, а больше мастерской. Если вы обратите внимание на пол, на стены, как мы расставили все, это больше мастерская, творческая. Даже в данный момент люди некоторые еще делают свою работу, раскрашивают колонны. Клімт, натхнёны візантыйскімі мазаікамі, спалучаў алейныя фарбы і сусальнае золата. Тое ж зрабіў і аўтар копіяў. Ягонае імя на выставе не фігуруе. Але вядома, што гэта віцебскі мастак Зміцер Гаралевіч. Замову ён атрымаў ад менскага калекцыянера, які пажадаў застацца невядомым. Для выставы давялося атрымаць дазвол з музеяў, дзе захоўваюцца арыгіналы, і набыць электронныя выявы твораў. Паводле калекцыянера мэтай было праз якасныя копіі даць магчымасць кожнаму беларусу дакрануцца да высокага мастацтва. Некаторыя шэдэўры Клімта мы ўвогуле можам ацаніць толькі ў копіях. Карціна «Сяброўкі» разам з яшчэ 13 творамі падчас вайны захоўвалася ў замку Імендорф. Калі ў 45-м годзе нацысты адступалі, яны спалілі замак. Уся калекцыя згарэла. Засталіся толькі накіды і чорна-белыя здымкі, якія даюць уяўленне пра страчаныя творы. На выставе залаты перыяд Клімта, пейзажы і копіі алоўкавых накідаў. Належыць выстава расійскай галерэі «Гэлеры Москоў», а ў Менску экспазіцыя застанецца да 15 лютага. Александра Дорская, Белсад. Ідэя пагартаць старыя наіўныя фотаздымкі прыйшла спантанна, як большасць ідэяў. Людзі сабраліся, адкрылі сямейныя альбомы ды абралі для экспазіцыі найбольш дарагія для памяці здымкі. А нагодаю стаў Новы год, калядныя святы ды яркія старонкі святкаванняў, заўжды ў коле блізкіх людзей. Аматарская фатаграфія мае вось гэта, яна якраз захоўвае гэтыя сэнсы, якія нараджаюцца у этих близких колах, унутры сям'і. І гэта нам цікава. Выстава ў адрозненне ад большасці не была маўклівай. Удзельнікі распавядалі свае фотагісторыі ды дзяліліся ўражаннямі ад іншых. Это фотография моей мамы. Это 1963 год. Чем понравилась мне эта фотография из семейного альбома? Тем, что все детки здесь, как маленькими такими пушистыми зайчиками. Это раз. А во-вторых, здесь, к сожалению, фотография не влезла вся в рамку у меня. Она немножко паспорту прикрывает этот снимок. Снимок больше, здесь чуть-чуть отрезан товарищ Ленин, то есть это отсылает немножко к той старой эпохе. І нягледзячы на перамогу лічбавых тэхналогіяў, старыя здымкі выклікалі такую цікавасць, што выставы архіўных аматарскіх фота арганізатары вырашылі зрабіць традыцыйнымі. Сустрэча, калі ялінкі былі вялікія, адбылася ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў у Менску. Патрэбныя бяднейшым рэчы ды адзення ад дабрачыннага праекту «Калі ласка», майстар-класы па экалогіі з вырабам кармушак для птушак ды эка-торбачак, а таксама спевы, гульні ды пачастунак. Гэтак прыход свяціцеля Мікалая Японскага ў Менску супольна з цэнтрам экалагічных рашэнняў адзначыў каляды, як нацыянальнае і хрысціянскае свята. Гэта вельмі сур'ёзная магчымасць неяк так остаться як народам у будучыні. І больш таго, я скажу, што тое, што жыццездольна ў беларускай традыцыйнай культуры, жыццездольна менавіта таму, што яно асвечана евангельскай пропаведдзю. Свята ў сталіцы нагадвала паводле настрою вясковае. Сабраліся суседзі, вернікі, а музычную частку аздобілі спявак Александр Анісімаў, студыя «Варгін», музыкі з Польшчы ды адмысловыя госці Лявон Вольскі і Зміцер Вайцюшкевіч. Я вельмі рады, што шмат людзей, што добры настрой, што снег такі ўрэшце ж, зіма сапраўдная. І вось так і трэба святкаваць, каб ўсё ж такі царква была так збліжэй да людзей. Супраца ж цэнтру экалагічных рашэнняў з прыходам свяціцеля Мікалая Японскага доўжыцца ўжо амаль 2 гады. Летась прыход ды эка-актывісты стварылі першую ў Менску эка-сцежку «Каменная горка» з пунктамі назірання за птушкамі.
Традыцыя вадзіць казу па цэнтральным базары ды культурных установах нарадзілася ў гомельскіх талакоўцаў больш за 20 год таму і ніколі не перарывалася. І сёлета традыцыйныя шчодрыкі вясёлаю кампаніяй з казой, мядзведзем, механошамі ды калядоўнікамі прайшліся па рынку, дзе зычылі гандлярам даход круглы год, ды каб усё было гожа, а што не гожа, то не дай Божа. У вас усё так добра было. Талакоўцы, ездзячы штогод у экспедыцыях розных, стасуючыся з людзьмі традыцыі ў вёсках, яны пераймаюць гэтую традыцыю ў прамым сэнсе. Не проста вывучылі песню і пайшлі, а яны разумеюць сэнс, для чаго яны ўвогуле сёння будуць па Гомелі хадзіць. Талакоўцы зазірнулі ў бібліятэкі, рэстаран «Будзьма» ды іншыя установы. Каза ж за 20 год імпэту не страціла. А шчодрыкі набылі новыя адценні. Да калядоўнікаў далучылася дуда, на якой граў старшыня Далакі Зміцер Кірыенка ў самаробнай масцы, якую гомельцы ахрысцілі спачатку чашырскім, а пазней чачэрскім катом. Сёння сусветны дзень The Beatles. 16 студзеня 60 год таму, у 57-м годзе, у Ліверпулі адбылося адкрыццё клубу «Кэверн», дзе і дэбютаваў легендарны гурт. «Бітлз» – адзіны гурт у гісторыі, уганараваны уласным міжнародным святам. Адпаведнае рашэнне ў 2011 годзе прыняла арганізацыя ЮНЕСКО, а іх творчасць аказала ўплыў на развіццё музыкі па ўсім свеце, у тым ліку ў Беларусі. Песни «Битлз» для минской публики, белорусской публики, это как бы песни их земляков, так скажем. Они настолько давно и на слуху, что они воспринимаются как свои. Віртуозы, якія нават не ведалі нотаў, здолелі асягнуць ашламляльны поспех у поп-культуры і такі самы ў культуры элітнай. Да сёння, паводле часопісу «Rolling Stones», The Beatles займаюць першае месца ў спісе найбуйнейшых музыкаў усіх часоў, а агульны продаж дыскаў ліверпульскай чацвёркі перавысіў 1 мільярд асобнікаў. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.